Слава Ісусу Христу! Вітаем вас у новым эпізодзе. Сёння, 7 чэрвеня, мы адзначаем нядзелю ўсіх святых беларускага народу. У Евангеллі паводле Мацвея мы чуем, як Ісус падыходзіць да простых рыбакоў і кажа: «Ідзіце за мною». Гэты заклік змяніў гісторыю, але як ён працуе сёння у нашых рэаліях? Каб глыбей зразумець сувязь паміж пакліканнем першых апосталаў і нашым уласным духоўным шляхам, мы папрасілі даць каментар грэка-каталіцкага святара Айцаяна Маісейчыка. Напрыканцы выпуску прагучыць цудоўная песня «Люблю Гасподні дом» у выкананні Андрэя Лугіна. Заставайцеся з намі, мы пачынаем. Праходзячы ж недалёка ад мора Галілейскага, Ісус убачыў двух братоў – Сымона, называнага Пятром, і Андрэя, брата ягонага, якія закідалі сеткі ў мора, бо яны былі рыбаловы. І кажа ім: «Ідзіце за мною, і я зраблю вас лаўцамі чалавекаў». І яны адразу, пакінуўшы сеці, пайшлі за ім. Ідучы адтуль далей, убачыў ён іншых двух братоў – Якуба Заўдыявага і Яна, брата ягонага, у чаўне з Заўдыем, бацькам іхнім, якія правілі сеці свае, і паклікаў іх. І яны адразу, пакінуўшы човен і бацьку свайго, пайшлі за ім. І хадзіў Ісус па ўсёй Галілеі, навучаючы ў сінагогах іхніх і абвяшчаючы Евангелле валадарства, і аздараўляючы ўсякую хваробу і всякую немач у народзе. Шаноўныя сябры, сённяшняе Евангелле звычайна называюць аповедам пра пакліканне першых апосталаў. Але мяне ў гэтым тэксце заўсёды зачаплялі словы Хрыста «Ідзеце за мною, і я зраблю вас лаўцамі людзей». Гэта вельмі дзіўны вобраз. Мы настолькі прызвычаіліся да гэтых словаў, што ўжо не заўважаем гэтай іхняй дзіўнасці. Бо рыбу ловяць, як мы ведаем, не дзеля яе дабра. Злоўленая рыба пакідае сваё асяроддзе і прырэчана на загібель. Тады чаму Хрыстос ужывае менавіта гэты вобраз? Мне здаецца, адказ трэба шукаць у біблейскім разуменні мора. Для чалавека Бібліі мора было не месцам адпачынку, а сімвалам хаосу, небяспекі і сілаў, якія пагражаюць жыццю. Нездарма ў таямнічай кнізе Апакаліпсісу пра новае стварэнне сказана: «І мора ўжо няма». Гэта значыць, што ўжо не будзе месца сілам страху, смерці і разбурэння. Тады словы Хрыста адкрываюцца па-новаму. Апосталы пакліканыя не лавіць людзей для сябе. Яны пакліканыя выцягваць людзей з таго, што паглынае чалавека. З мора страху, з мора граху і духоўнай сляпаты, з мора няпэўнасці і адчаю, з мора хлусні. Фактычна, Хрыстос запрашае іх удзельнічаць у ягонай справе збаўлення. І менавіта ў гэтым святле трэба сёння глядзець на ўсіх святых беларускага народу, памяць якіх сёння у другую нядзелю пасля сёмухі мы ўшаноўваем. Мы часта захапляемся іхнімі подзвігамі, але іх аб'ядноўвала не гэта. Іх аб'ядноўвала тое, што яны не жылі выключна дзеля сябе. Афрасіння Полацкая пакінула княскі двор, каб дапамагаць людзям знаходзіць дарогу да Бога. Кірыла Тураўскі клапаціўся пра духоўнае здароўе народу Божага. Язафат Полацкі быў гатовы аддаць і аддаў жыццё за еднасць царквы, разумеючы, што падзелы аслабляюць хрысціянскі народ і робяць яго безабаронным перад чужымі варожымі сіламі. Андрэй Баболя адважнай пропаведзю хрыстовай веры ўзбурыў супраць сябе усю лють раскольніцтва, мукамі сваімі пацвердзіўшы праўдзівасць Божага слова, якое абвяшчаў нашаму люду. Каралевіч Казімір яшчэ ў вельмі маладым узросце зразумеў, што ёсць каштоўнасці,
важнейшыя за ўладу і зямны поспех. Мар'яна Бернацкая аддала жыццё, каб маглі жыць іншыя. Мучанікі і вызнаўцы 20-го стагоддзя сведчылі, што ёсць праўда, за якую варта плаціць нават уласнай свабодай і жыццём. Але калі мы сёння ўспамінаем мучанікаў мінулых стагоддзяў, мінулых часоў, лёгка падумаць, што час пераследаў ужо скончыўся. Але гэта не так. Пераслед царквы не заўсёды выглядае як турма або расстрэл. Часам ён пачынаецца з хлусні, з паклёпу, з скажэння гісторыі, з пазбаўлення чалавека ягонага голасу, спробаў пераканаць іншых, што чорнае гэта белае, а белае гэта чорнае. Нашая царква добра зазнала на сабе гэты досвед. Яна ведае, што такое страчваць святыні. Яна ведае, што такое бачыць, як яе гісторыю перапісваюць іншыя. Ведае, што такое чуць пра сваіх святых тое, чаго яны ніколі не рабілі. Ведае, што такое заставацца безабароннай перад магутнымі сістэмамі. І таму памяць пра святых беларускага народу для нас не толькі гісторыя. Гэта нашая сённяшняя рэчаіснасць. Бо ёсць святары, якія апынуліся ў выгнанні. Ёсць вернікі, якія жывуць пад ціскам. Ёсць супольнасці, якія губляюць магчымасць адкрыта існаваць. Ёсць людзі, якія працягваюць несці сваю вернасць тады, калі гэта становіцца рызыкоўным цяжарам. І менавіта таму сённяшняе Евангелле набывае асаблівую сілу. Христос не абяцаў апосталам бяспекі, поспеху, прызнання. Ён абяцаў нешта іншае, што праз іх будзе працягвацца ягоная справа, што праз іх людзі будуць знаходзіць дарогу да жыцця. І менавіта гэта адбывалася на працягу ўсяе гісторыі нашай царквы. Яе не раз спрабавалі прымусіць замаўчаць. Яе не раз спрабавалі сцерці з памяці народа. Яе не раз абвяшчалі непатрэбнай і нават небяспечнай. Але кожны раз знаходзіліся людзі, якія не дазвалялі перарвацца ланцугу веры. Не заўсёды героі, не заўсёды вядомыя асобы, часцей за ўсё простыя святары, манахіні, бацькі і маці сем'яў, звычайныя, простыя вернікі. Людзі, якія працягвалі наладжваць і трымаць сеткі там, дзе іншыя ўжо апускалі рукі. Здаецца, менавіта яны найбольш дапамагаюць нам зразумець сённяшняе Евангелле. Бо сапраўднага лаўца людзей не заўсёды пазнаюць па вялікіх учынках. Часта яго пазнаюць па ціхай вернасці, па тым, што побач з ім чалавек не губляе надзеі, не губляе веры, не губляе чалавечай годнасці. І ў канцы сённяшняга урыўка Мацвей паказвае нам Хрыста, які вучыць, прапаведуе і аздараўляе. Ён не проста паведамляе праўду. Ён ратуе. І менавіта ў гэтым заключаецца місія ягоных вучняў ва ўсе часы. Не будаваць уласную веліч, не шукаць прызнання у гэтага света, не клапаціцца выключна пра сябе, а дапамагаць чалавеку не патануць у моры адзіноты. Магчыма, галоўнае пытанне сённяшняга Евангелля не ў тым, наколькі я дасканалы і бязгрэшны, а ў тым, ці ёсць хоць адзін чалавек, якому праз маю прысутнасць у гэтым свеце стала крыху лягчэй дайсці да Бога і ягонай праўды. Магчыма, галоўны цуд сённяшняга Евангелля не ў тым, што некалькі рыбакоў пакінулі свае сеткі. Галоўны цуд у тым, што ні пераследы, ні паклёп, ні забыццё, ні смерць так і не здолелі спыніць справу, якую Христос пачаў на беразе Галілейскага мора. Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, прийди владарство Твое,
Будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амінь. Люблю Господній дом, люблю Яго царкву, бо там сустрэўся я з Христом, пачаў служыць Яму. Бо там сустрэўся я з Христом, пачаў служыць Яму. Люблю, бо збаўца мой крывёй купіў яе, праз свет вядзе сваёй рукой і сілу ёй дае. Праз свет вядзе сваёй рукой і сілу ёй дае. Аб ёй малюся я і плачу я аб ёй. Працую, руплюся штодня спагадлівай душой. Працую, руплюся штодня спагадлівай душой. За ўсё мне тут мілей яе нябесны шлях, малітвы спеў яе дзяцей і перад Богам страх. Малітвы спеў яе дзяцей і перад Богам страх. Люблю Господні дом, люблю Яго царкву, бо там сустрэўся я з Христом, пачаў служыць Яму. Бо там сустрэўся я з Христом, пачаў служыць Яму.